як сам Скарына, да, друкаваў у сваёй кнізе, што гэтая кніга з'яўляецца лекамі і для душы, і для цела, і заключае ў сабе такіх все 7 навук вызваленых, то бок крыніца мудрасці усялякай, то натуральна, што у Бібліі людзі, которые чыталі яе, а дзякуючы Францыску Скарыну, людзі на нашых землях смаглі чытаць гэту кнігу на зразумелай мове, гэта дапамагала людзям спазнаваць вось гэтыя біблійныя праўды адносна самых розных сфераў жыцця чалавека. І тут можна пералічваць гэтыя сферы, розныя сферы. Гэта закранула сферу права і закона, напрыклад. Таму што менавіта біблейскае разуменне закона, которое ў самой Бібліі прапісана, который размяжоўваў, што грэх рабіць, а што не ёсць грехом, да? Што дазволена, што не дазволена, па сутнасці гэты правобраз ён клаўся і ў такое светскае заканадательство. У той час статуты Вялікае княства Літоўскага яны пісаліся, асабліва апошнія 2 рэдакцыі, которые ўжо на хвале развіцця рэфармацыі ствараліся людзьмі, которымі былі такімі шчырымі веруючымі, которые імкнуліся менавіта закон Вялікага княства Літоўскага абаперці на Слова Божае, каб ён не супярэчыў Слову Божаму. Гэта паспрыяла таму, што былі створаны такія вельмі дасканалыя зборнікі права, которые на працягу 3 стагоддзяў заставаліся актуальнымі, таму што адказы, которые там прапісваліся, яны па сутнасці былі вечнымі, бо базаваліся на Слове Божым. Уплывы Бібліі яны закранулі таксама сферу палітыкі, таму што Слово Божие адкрывала, што кожны чалавек, напрыклад, грешны, а гэта значыць, што у руках аднаго чалавека не мусіць быць сканцэнтравана ўся ўлада, што ўлада павінна быць падзелена. І хаця, натуральна, тады ў 16 стагоддзі яшчэ такі класічны, што ли, падзел уладаў ён не выпрацаваўся, але ўжо тады мы можам назіраць, што ствараліся і суды незалежныя ад адміністрацыі, то бок нейкая асобная судовая ўлада вылучалася, і разам з тым улада манарха, яна была таксама абмежавана тагачаснай канстытуцыяй, которая называлася там генрікавымі артыкуламі ці пакта канвента, і тымі самымі статутамі, да, дзе прапісвалася, што манарх ён не павінен нарушаць пэўныя правы і свабоды свайго народа, палітычнага народа, ў першую чаргу шляхты, там, магнатаў, але разам з тым і цэлым народа. Вось, і гэта таксама абмяжоўвала вось такую ўладу. У той час нараджаецца такая традыцыя выбарнасці нейкай улады, таксама, калі упершыню даводзілася выбіраць свайго монарха. І, ў прынцыпе, гэтая традыцыя падтрымлівалася падчас выбараў на розных соміках шляхецкай, да, шляхты. Біблія ўплывала таксама і на такое фармаванне адзінства народа, як я казаў, таму што, в прынцыпе, як вядома, у розных краінах, калі паглядзім, на розных тэрыторыях людзі размаўляюць крышачку рознай мовы, з нейкімі сваімі акцэнтамі, дыялектамі, там, і мова на Палесе, яна, напрыклад, можа адрознівацца ад мовы на Віцебшчыне, ці там у якой-небудзь Францыі, таксама ўзяць розныя правінцыі, таксама мова можа быць рознай. Але калі ёсць Біблія, перакладзеная на мову гэтага народа, і звычайна гэта нейкі такі адзін стандарт на пачатку існаваў Бібліі, і гэтай мовай карысталіся ў цэрквах па ўсёй тэрыторыі краіны, чыталі гэту Біблію, яна закладала нейкі пэўны стандарт літаратурнай мовы, пісьмовай мовы, мовы народу, который быў зразумелы і агульны для ўсіх. І такім чынам адбывалася фармаванне моўнай, што ли, еднасці нацыі. Гэта адбывалася і ў Нямецчыне, калі Мартин Лютер на нямецкай мове выдаваў Біблію, заклаўшы аснову еднасці нямецкай нацыі. Падобным чынам і ў нас існаванне Бібліі на роднай мове дапамагала фармаванню еднасці беларускага народа. І, як я ўжо казаў, першыя кніжкі ў гэты час былі выдадзены менавіта дзейнасць
першых рэфарматараў, пратэстантаў. Яна выклікала стварэнне на тэрыторыі нашай краіны першых друкарняў. І менавіта чаму? Таму што гэта былі шчыра веруючыя людзі, которые разумелі моц слова Божага, в першую чаргу. І таму, разумеючы вось моц слова, яны імкнуліся друкаваць кніжкі, друкаваць гэтыя словы, чтобы людзі маглі іх чытаць, знаёміцца з імі, глыбей пранікаць у гэтае слова. І такім чынам першыя друкарні, яны якраз такі друкавалі альбо бібліі, альбо катэхізісы, такія падручнікі, да, вот, по основах біблійнай веры, альбо кнігі па хрысціянскай гісторыі, кнігі, которые вот, насамрэч набліжалі людзей да разумення Бібліі і Хрыста. Вось, таму развіццё кнігадрукавання, развіццё літаратуры, узнікаюць першыя і пэўныя палемічныя творы, паэзія, развіццё культуры. Напрыклад, пры дварах тагачасных магнатаў было развіта мецэнацтва, калі яны ахвяравалі свае сродкі для таго, чтобы дапамагчы людзям таленавітым, людзям адораным, музыкам розным, служыцелям, пастарам, прапаведнікам ці нейкім пісьменнікам. Яны іх збіралі каля сябе і давалі магчымасць тварыць. Такім чынам, вось, напрыклад, пры двары Мікалая Радзівіла Чорнага ў свой час тварылі Вацлаў Шамоталаў, Цыпрыян Базылік, вядомыя музыкі, Цыпрыян Базылік і друкар таксама, Сымон Будны, Лаўренцій Крышкоўскі, і гэтак далей. Можна шмат пералічаць вось гэтых асобаў. То бок, Біблія, яна ўплывала на шмат такія сферы, як я ўжо казаў. Напрыклад, калі паглядзець у другой палове 16 стагоддзя рэформы, которые адбываліся ў краіне, вядома, што у Бібліі дакладна прапісана, што Господ ненавідзіць хлуслівыя вагі. Калі хтосьці падманвае іншага, абважвае яго, да, там нейкія меры неправільныя выкарыстоўвае. І вось у другой палове 16 стагоддзя праводзіцца адмысловая рэформа, калі ўсе меры у Вялікім княстве літоўскім прыводзіліся да нейкага аднаго такога пэўнага стандарту, што спрыяла якраз такі развіццю гандля з аднаго боку, бо ўраўнаважваліся вось гэтыя розныя. Было зразумела, па якому курсу мяняць, дзе што талеры, там розныя дынарыі, да? Вось, і таксама ў гэты час Слова Божае, оно, в прынцыпе, заахвочвала чалавека да труда, да працы, цяжкай працы, дзеля славы Божай. Аб гэтым вучыў свой час Жан Кальвін у Швейцарыі, напрыклад. І натуральна, што гэта вяло да такой сумленнай і адказнай працы людзей, которые разумелі, што яны працуюць не для свайго начальніка, не для боса, а працуюць перед Богам і для Бога. І сваю працу, тое, як яны выконваюць сваю працу, якасцю сваю працу, яны могуць зневажаць Бога, а могуць яго праслаўляць. Таму гэта лягло ў аснову дабрабыта і заходніх краінаў, которые вось пайшлі па шляху рэфармацыі і такого біблійнага хрысціянства. І гэта ж таксама ўплывала і на нашы землі, таму што катэхізісы, которые пісались там, яны і на нашых землях таксама выкарыстоўваліся, ўжываліся. В прынцыпе, у катэхізісе Сымона Буднага, калі мы яго пачытаем, там таксама гаворыцца і пра неабходнасць вось гэтай адказнай працы. І такім чынам, насамрэч, Біблія, она вельмі моцна закранула наша грамадства ў тыя часы і, в прынцыпе, магла прывесці да такога доўгаперспектыўнага, што ли, дабраславення нашага народа, росквіту нашага народу. Але, на жаль, наш народ, він адвярнуўся ад гэтага шляху, калі распачалася контррэфармацыя і надышоў час, што людзі, яны зрабілі іншы выбар, на жаль. І калі
Наприклад, на пачатку 20-го стагоддзя узнікала пытанне аб тым, каб перакласці Біблію на беларускую мову, на новую сучасную беларускую мову, то адзін з прадстаўнікоў брытыйскага біблійнага замежнага таварыства Уілфрід Уайзман, который приехаў сюды на Беларусь, каб даследаваць, ці трэба беларусам свая Біблія на беларускай мове. Ён пісаў у сваю штаб-кватэру, што беларусы, оказывается, мелі Біблію яшчэ раней за нас, за ангельцаў. І, натуральна, можна толькі уявіць сабе, якім бы развітым быў гэты народ, каб надалей ён, это я так сваімі словамі пераказваю, але сэнс прыкладна той, пра які я кажу, калі б гэты народ надалей трымаўся вось біблійнага слова. Але паколькі гэтага не адбылося, і Біблія з Карыны 4 стагоддзя таму выдадзеная ўжо і не мае па сутнасці ў карыстанні, і таму гэты народ зараз на мяжы знікнення знаходзіцца, а ў той час яшчэ, калі ўзнікла ўжо пагроза, такая бальшавіцкая пагроза, то гэты народ зневерены, не маючы арыентыраў, ён вельмі лёгка паддаецца вось на гэтую марксісцкую прапаганду, атэістычную прапаганду, адварочваецца ад Бога, і па сутнасці гэты народ на мяжы нейкай бездані стаіць. І таму вельмі важна, на думку вось гэтага чалавека, было беларусам даць сваю Біблію на роднай мове, каб гэты народ мог чытаць не «Капітал» па-беларуску Карла Маркса, не працы Леніна, а Біблію.